Кніга Ёва, раздзел 37. Гэтага спалохалася маё сэрца, і зрушылася яно са свайго месца. Слухайце гук голасу яго і грымоты, якія выходзяць з яго вуснаў. Праз усе нябёсы ён коціць яго, і бляск яго аж да краю зямлі. За ім прагрыміць гром, загучыць голасам велічы сваёй, і не затрымаю яго, пакуль не будзе пачуты голас яго. Будзе грымець дзівосна голасам сваім Бог, які чыніць вялікае і непазнавальнае. Ён загадвае снегу, каб сышоў на зямлю, і дажджам зімовым, і ліўню, каб яны ўзмацняліся. Ён кладзе пячатку на руку ўсіх людзей, каб кожны ведаў справы свае. Увойдзе звер у логавішча і будзе жыць у пячоры сваёй. З поўдня прыйдзе навальніца, а з поўначы холад. З подыхам Божым з'яўляецца лёд, і паверхня вады сціскаецца. Маланка вылятае з хмары, і хмары распускаюць святло сваё. Яны асвятляюць усё наўкола, куды б не накіравала іх воля стырнавога, да ўсяго, пра што б не загадваў ён ім на абліччы зямнога свету. Ці то на пакаранне зямлі сваёй, ці то з міласэрнасці ён загадвае, каб яны з'явіліся. Выслухай гэта, Ёве, і ўстань і паразважай пра Божыя цуды. Ці ты ведаеш, калі загадаў Бог, каб хмары яго заяснелі святлом? Ці зведаў ты вялікія шляхі хмар і пра цуды яго, хто ў мудрасці дасканалы? Ці не цёплае тваё адзенне, калі зямля супачыла ад паўднёвага ветру? Ці, можа, з ім расцягнуў нябёсы надзвычай цвёрдыя, быццам вылітыя з медзі? Навучы нас, што маем сказаць яму? Мы ў гэтай цемры не можам выбраць слоў. Хто раскажа яму, што я гавару? А калі б і сказаў, чалавек будзе паглынуты. А цяпер яны не бачаць святла, паветра закрыта хмарамі, але пройдзе вецер і разгоніць іх. З поўначы прыходзіць залатое надвор'е, а вакол Бога велічнасць страшлівая. Спасцігнуць усімагутнага мы не можам. Ён магутны ў сіле, і ўсё ж такі і суд, і вялікую справядлівасць не прыціскае. Дзеля таго хай шануюць яго людзі, бо не паглядзіць ён на ўсіх тых, што здаюцца сабе мудрымі сэрцам.